Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Выбачаемся за невялічкую тэхнічную затрымку, шмат транспарта на вуліцах Варшавы. Тым не менш, да нашай студыі паспяхова даехаў кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета, лідар руху, лідар спіса команда Латушкі і рух за свабоду Павел Латушка. Добрый день, спадар Павел. Добрый день, вітаю. Бачите, я так рады вас бачыць, што аж заговарвацца троху стаў. Юрий Губаревич, лідар руху, так что. Да, лідар руху Юрий Губаревич по-ранейшаму пакуль. Спадар Павел, вельмі шмат тэмаў пытанняў да вас, як звычайна. Вот, дарэчы, я хацеў бы ўсё ж таки, каб вы часцей да нас прыходзілі, хоць вы тут крыўдзіцеся, што я вас рэдка запрашаю, але насамрэч вы вельмі заняты чалавек, і гэта не там дзеля нейкага камплімента сказанае, но сапраўды так даволі складана заўсёды дамовіцца на час знайсці, каб супала і вы прыйшлі. Тым не менш, спадар Павел, я уже подумал, что Еврорадио представляя голос только оппозиции, большасць не мае права оппозиции у оппозиции, да? Оппозиции. Спадар Павел, давайте пачнем, ведаеце што, з такого глобальнага пытання. Амерыканскі інстытут вывучэння вайны зрабіў такі даклад про тое, называется «Тихое завоевание России, Беларусь, і ў якім аналізуюцца пагрозы вось гэтага палітычнага працэсу, то есть завоевання России і Беларусі, а пагрозы для ЗША, НАТО і Украины. Ну, для ЗША, НАТО і Украины відавочна ёсць, але для Беларусі там шмат, я не ведаю, ці паспелі, ці вы не паспелі праглядзець гэты артыкул, але яны сцвярджаюць, што вот эта вот інтэграцыя ў межах саюзнай дзяржавы, яна ўжо на значным этапе, што яна, ну, не завяршылася, але блізка да завяршэння, а гэта азначае, што, ну, на мяжы страты суверэнітэта Беларусь знаходзіцца. Іх ацэнка адпавядае рэчаіснасці? Вот ваше меркаванне. Я знаёміўся з уступным артыкулам, яшчэ не паспеў прачытаць сам даклад, уначы якраз уступны артыкул, таму часу сёння не хапіла, але я думаю, што гэта не навіна. Это першае. Мы з вами про гэта кажам і кажам ужо на працягу апошніх гадоў. Яшчэ ў 2021 годзе мы папярэджвалі наших заходніх партнёраў, калі яны не зменяць стратэгію ў адносінах да прарасійскага рэжыму Лукашэнкі ў Беларусі, гэта можа прывесці ў выніку да страты незалежнасці Беларусі. Пагроза такая існуе. Зразумела, што мы не маем права з гэтым пагадзіцца, і мы павінны супрацьстаяць гэтаму. Таму на сённяшні дзень мы павінны зразумець першае, хто вінаваты ў такой сітуацыі. Вінаваты ў гэтым Александр Лукашенко. І іншых вінаватых тут няма і быць не можа. Гэта той чалавек, які на працягу 30 гадоў, ужо чацвёрты дзесятак, праводзіў стратэгію. Гэта была яго уласная стратэгія выбару ў бок Расійскай Федэрацыі. Калі мы паглядзім на іншыя былыя рэспублікі Савецкага Саюза, то я думаю, што наўрад ці можам знайсці іншую рэспубліку, незалежную дзяржаву, якая паўстала пасля распаду Савецкага Саюза, якая выбрала менавіта гэтую стратэгію паглыблення адносінаў з Расійскай Федэрацыі. Гэта былі абсалютна прыватная матывацыя Лукашэнкі, яго асабістая матывацыя, бо ён марыў сесці ў Крамлі. І гэта фактычна стварыла тую сітуацыю, якой мы знаходзімся. Колькі мы зараз не казалі, што зараз гэта робіць Пуцін, што гэта Расійская Федэрацыя, гэта праўда, але хто прыдумаў гэтую ідэю саюза, садружнасці, а пазней саюзнай дзяржавы? Я памятаю гэты момант, калі я працаваў аташэ дагаворна-правового управления МЗС Беларусі, калі ў нашым пакоі 417 на Леніна, вуліцы Леніна, дзе знаходіцца галоўны будынак МЗС, мы глядзелі прамую трансляцыю з Москвы, з Крамля. Ельцин і Лукашенко падпісваюць гэтую дамову. У нас быў жах, у нас быў шок. Но МЗС заўсёды лічылася апазіцыйным міністэрствам, і гэта пацвердзілася, і колькі людзей зышло. Фактычна самы вялікі раскол у элітах адбыўся ў міністэрстве замежных спраў у 2020 годзе і пазней у 2022. Так вось, тады быў шок, што робіць Лукашенко. І супрацьстаянне гэтаму, наколькі гэта магчыма, ажыццяўляла беларуская дэмакратычная апазіцыя, ажыццяўлялі гэтаму і таксама тыя чыноўнікі, якія працавалі ў сістэме. Я ведаю шмат прыкладаў, калі падпісваліся тыя ці іншыя дакументы з Расійскай Федэрацыі, калі клаўзулі нейкія спрабавалі ўпісаць, каб усё ж такі абараніць дзяржаўнасць і незалежнасць. Лукашенко прывёў да гэтага стану рэчы. У 2020 годзе замест таго, каб падзяліцца уладай, мы, конечно же, марылі і хацелі, каб ён аддаў уладу таму і каму
каму яна належыць, беларускаму народу, які абраў іншага прадстаўніка на пасаду прэзідэнта краіны. Але ён мог мець варыянт. Для гэтага, дарэчы, можа, і стваралася тая ж каардынацыйная рада на пачатку. Перадаць частку ўлады народу. Замест таго, каб падзяліцца з народам, ён абраў варыянт падзяліцца з Крамлём. І ў 2020 годзе памятаем, як ён на каленях прыпоўз да Пуціна у Сочы. Усе мы, я думаю, зараз можам уявіць, узгадаць гэты фотаздымак, як Лукашенко стаіць такімі прыцягнутымі да сябе каленкамі, нагамі, у такой пазіцыі прасіцеля. І ён тады падзяліўся менавіта уладай не з беларусамі, а падзяліўся з Крамлём. Крэмль гэта прыняў, ён гэтага жадаў, ён гэта хацеў, гэта была іх стратэгія заўсёды ўсе гэтыя гады. Я памятаю, калі яшчэ амбасадарам працаваў, у нас было шмат дыскусій, я быў перакананы ў тым, што ў Крамлі прапісана стратэгія інкарпарацыі Беларусі. І вось мы зараз глядзім усе гэтыя наступствы таго, што Лукашенко атрымаў падтрымку Пуціна, каб застацца адміністратарам Беларусі, фактычна аддаўшы, як пішацца ў гэтай справаздачы, у папярэднім артыкуле там пішацца пра тое, што ён перадаў і палітычную ўладу, эканамічную і ваенную. Там пачынаецца з ваеннай, эканамічнай і палітычнай. Здаецца, што ў такім парадку гэта падаецца. Так што віна з яго боку. Пытанне, што з гэтым рабіць? Ці можна быць абыякавым? Не можна быць абыякавым. Таму сёння мы маем з вами самы галоўны выклік барацьба за розум беларусаў. Бо у нас ёсць ўсё ж таки тут станоўчая інфармацыя, і гэты месседж таксама трэба даваць і рускім. 97% беларусаў на працягу гэтых 4 гадоў. Гэта пацвярджае Вардамацкі і іншыя незалежныя сацыялагічныя службы. На жаль, я іх не магу называць, бо таковы правіла азнаямлення з гэтымі вынікамі. Яны ўсе у адзін голас пацвярджаюць, што на працягу 4 гадоў 97% беларусаў хоча, каб Беларусь была незалежная дзяржава. Незалежна. Там, дарэчы, пагоршылася стаўленне да Еўрапейскага Саюза. Нават у 2020 годзе быў такі ўзрост моцны, набліжаўся там да 48%, бліжэй да 50%, зараз гэта упала там до 20-25%. Больш усё ж такі прыхільнікаў Саюза з Расіі, але не інкарпарацыі Саюза, да? Чым Саюза з Еўрапейскім Саюзам. Гэта выклік таксама для нашых партнёраў, для нас з вами, як мы праводзім для дэмакратычных інстытутаў, як мы праводзім менавіта пра еўрапейскі наратыў, як тлумачым беларусам. Але галоўная падстава, большасць беларусаў за незалежнасць. І з гэтага трэба будаваць нашу стратэгію. І, значыцца, трэба максімальная інфармацыя аб тых рызыках, пагрозах, які стварае Расійская Федэрацыя. Трэба таксама даваць моцныя месседжы, каб фарміраваць у беларусаў, захоўваць і пашыраць дэмакратычныя настроі, праеўрапейскія настроі. Таму падтрымка незалежных сродкаў масавай інфармацыі, падтрымка беларускіх блогераў. Калі хочаце, падтрымка ў тым ліку і палітыкаў, палітолагаў таксама, аналітыкаў з'яўляецца прынцыпова важным, бо гэты голас павінен як мага шырэй даходзіць да беларусаў. Калі ён будзе дахадзіць, і беларусы шукаюць гэтую інфармацыю. Беларусы пастаянна глядзяць Еўрарадыё, глядзяць Белсат, таксама і нашы сацыяльныя сеткі. Таму ім важна гэта інфармацыя. Мы павінны быць тут праактыўнымі. І гэта перманентна на кожнай сустрэчы я кажу нашым партнёрам. Апошняе маё выступленне мінулую пятніцу тут на адным з форумам я сказаў наступны тэзіс. Еўрапейскі Саюз рыхтуецца да вайны з Беларусю. І здзіўленне, што значыцца Еўрапейскі Саюз рыхтуецца да вайны з Беларусю. Так, я гэта пацвярджаю. Толькі што у мяне было інтэрв'ю Newsweek. У чым стратэгія сёння Еўрапейскага Саюза і перадусім нашых суседзей? Інвеставаць у бяспеку, інвеставаць у мяжу, рвы, бліндажы і гэтак далей. Мне журналіст нават запытаўся сёння: так што, вы супраць таго, што робіць Польша? Я кажу: не, ні ў якім разе. Будучы прэм'ер-міністрам Польшы, Літвы, Латвіі, я б рабіў бы тое самае, бо бяспека маёй дзяржавы гэта галоўны прыярытэт для ўрада. Але стратэгія павінна быць двух кірункаў. Другой часткай павінна быць стратэгія падтрымка грамадства прадэмакратычнага, незалежна, выступаючага за незалежнасць. І вось гэта я сказаў на гэтай канферэнцыі. Бо інакш вы дачакаецеся, што на мяжы Беларусі будзе стаяць рускі салдат, а не дай Божа, беларус
у расійскім мундзіры, які заатакуе межы Еўрапейскага Саюза і НАТО. Вось тут я нават спытаўся, мне пасол адной краіны пытаецца: слухайте, ну а што мы павінны зрабіць? Мы на вашым баку. Вы што зрабіць? Я ему кажу: купіце F-16. Смех у зале. Што значыць F-16? Я кажу: окей, я пажартаваў. Колькі каштуе F-16? Праінвестуйце гэта ў інфармацыйную працу, у антыпрапаганду, у максімальна шырокі доступ да беларускага грамадства. Дайте на гэта сродкі, бо вы же купляеце десяткамі F-16, і леапарды купляеце, і абрамсы купляеце. Я не кажу про канкрэтную краіну. Еўрапейскі Саюз зараз хоча быць больш мацнейшым з пункту гледжання вайсковага, бо ён рыхтуецца да вайны. Ну, все так кажуць, заўтра будзе вайна. Все яны гэты наратыў праводзяць. Але падумайце, што вы зараз фактычна вядзеце барацьбу з наступствамі, а не з прычынай. Прычына – гэта прарасійскі рэжым Лукашэнкі, а як паменшыць гэтую прычыну? Гэта беларускае грамадства, суб'ектнасць беларускага грамадства, якое павінна атрымаць зноў, каб акрэсліваць стратэгію развіцця дзяржавы. Гэта цяжка, гэта муторна цяжка, гэта складана, гэта трэба працаваць кожны дзень, але з гэтым трэба працаваць. Ну інакш, ну тады так, ёсць вялікая рызыка, што можам страціць нашу Беларусь. Ну гэта не адбудзецца. Я ўсё ж таки тут таксама такі, я аптыміст по характару. Я лічу, што беларусы вельмі мудрыя людзі, вельмі шануючыя сваю культуру, беларускасць, факт таго, што атрымалі незалежнасць у 91 годзе, і беларусы будуць за гэта выступаць, будуць весці за гэта барацьбу. Я ў гэтым перакананы. Вось добра, што гаспадар Павел гэта нагадаў, бо як заўсёды заслухаюся яго і часам забываюся праанансаваць, ну і нагадаць пра патрэбу, калі для вас гэта бяспечна. Заходзьце і подписывайтеся на сацыяльныя сеткі Павла Латушкі асабіста, Народнага антыкрызіснага ўправлення, аб'яднанага пераходнага кабінета і гэтак далей. Таксама YouTube канал Павла Латушкі, штодня добрыя відэо, стрымы, нейкія такія сюжэты, якія варта для разумення сітуацыі побачыць, паглядзець, прааналізаваць, таму подписывайтеся. А я тогда взаемно подписывайтесь на Еврорадио. Гэта тая радыостанцыя, той канал інфармацыі, які дае розныя пункты гледжання, цікавыя сустрэчы, дыскусіі. У нас, я паўтараю, у камандзе Народнага антыкрызіснага ўправлення гэта адно з самых папулярных, калі не самае папулярнае медыа. Вось мы праверым гэты ваше сцвярджэнне трошку пазней, пакуль я просто наўздагон яшчэ одно удакладненне по гэтым пытанні. Вот я нездарма, калі казаў про гэта даследаванне Інстытута вывучэння вайны, адзначыў, што яны там пишуць: страта Беларусю суверэнітэта стварае пагрозу для ЗША, НАТО і Украіны. То есть пакуль мы казалі, даводзілі ім, што страта, і яны так: ну это ваши праблемы, да, гэта непрыемна, але вот это для беларусаў ваши праблемы, а тут оказывается это іх праблемы. Балкон Беларусь. Яны гэта зразумеюць, стаўленне будзе нейкае іншае да гэтага пытання, чым было яшчэ год таму? Гэта тое, чым мы займаемся на працягу гэтых гадоў. Ці пашыраецца гэтае ўсведамленне? Так. Ці дастатковае, но недастатковае, на жаль. Але гэта з'яўляецца, паверце мне, прадметам усіх сустрэч. І падчас апошніх сустрэч і кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінета, аб'яднанага пераходнага кабінет, у некаторых сустрэчах прысутнічалі і Коордынацыйная рада, спікерка Коордынацыйнай рады. Гэта была галоўнай тэмай. Зразуменне, даць пераказ польскаму боку, што беларускі балкон у тым выглядзе пад кантролем дыктатара, прарасійскага дыктатара і з рызыкай яшчэ большага ўплыву Расійскай Федэрацыі на сітуацыю ўнутры Беларусі стварае стратэгічную пагрозу Польшы. Калі былі слуханні ў сейме Польшы, там прысутнічалі і сенатары па беларускай тэматыцы, на мінулым тыдні я якраз пра гэта і казаў, што нацыянальным інтарэсам Польшы адпавядае, каб суседам Польшы была дэмакратычная, незалежная Беларусь. Лепш за ўсё, каб яна была праеўрапейская. Бо калі праеўрапейская, у перспектыве мы ўступаем у Еўрапейскі Саюз. Ці адпавядае гэта нацыянальным інтарэсам Беларусі? Я ставлю гэтае пытанне. Ну і калі ласка, гледачы, слухачы могуць напісаць, ці мы хочам, каб Беларусь была незалежнай, дэмакратычнай і праеўрапейскай? Ну, думаю, перакананы, што абсалютная большасць напіша так. У нас ёсць заўсёды пытанне, як прастымуляваць
партнёра, каб ён цябе падтрымліваў. У чым яго сэнс, у чым яго бізнес, да? У чым інтарэс. Так вось тут і ёсць гэты ўзаемны інтарэс. У Польшы ёсць інтарэс, каб мы былі незалежнай, дэмакратычнай, еўрапейскай, і у нас ёсць такі самы інтарэс. І тады на супадзенні гэтых інтарэсаў трэба апрацоўваць гэтую стратэгію. Таму я заўсёды паўтараю пра гэты F-16. Колькі каштуе F-16? Колькі каштуе Абрамс? Няўжо не купіць один F-16 умоўна, могуць і купіць, але дадаць гэтыя сродкі на тое, каб працаваць з беларускім грамадствам, гэта такая велічэзная праблема. Это увогуле не праблема. Таму я паставіў таксама пытанне і па павелічэння сродкаў на падтрымку незалежных СМІ, на падтрымку блогераў, на інфармацыйную працу у некалькі разоў. І гэта было тэмай сустрэчы з міністрам замежных спраў Польшы, якая старшынствуе еўрапейскім саюзе. І нават з яго боку я пачуў адзін з варыянтаў, як можна да гэтага падступіць. Вот, дарэчы, вельмі цікавы, вот цікавы момант, тому што зараз прыйдуць і скажуць, вы там атрымалі за ўсе гэты час 170 мільёнаў ад Еўросаюза, 130 ну, там што... гэты грошы, я не люблю гэтую тэму, прабачце, што зноў падымаем гэтую тэму, але давайте просто будем рэалістамі. Я шчыра сказаў, палова, і ніхто не запярэчыў, палова гэтых сродкаў застаецца ў заходніх фондаў. Палова ад гэтых сродкаў прыходзіць нібы да дэмакратычных ініцыятыў. Не да дэмакратычных інстытутаў, а да ініцыятыў. Рада культуры, честныя людзі, нават кіберпартызаны. Ну, прабачце, я што кагосьці называю, калегі, не абражайцеся, я просто прывожу прыклад. Гэта можа быць кожная ініцыятыва, якую мы все ведаем. З паловы гэтых сродкаў плоцяцца падаткі. Што застаецца ў выніку? Яшчэ з барэлем мы падымалі гэтае пытанне. Атрымліваецца, застаецца чвэрць. 30 мільёнаў на год даецца, да, сродкі. Вось палова фонды, палова. Ну, я умоўна кажу, я так кажу прыбліжэй. Таму пытанне сёння стаіць у тым, што гэта абсалютна непараўнальны рэсурс, які выдаткоўвае Расія, прапаганда России, 4 мільёны даляраў у дзень траціць на прапаганду. І колькі траціць на прапаганду рэжым Лукашэнкі? Нават давайте паглядзім на іх рэсурсы медыа, як яны выглядаюць з пункту гледжання карцінкі. Конечно, для разумнага чалавека самае галоўнае змест. Але чалавек сёння таксама купляе і карцінку. Калі гэта карцінка, экраны, дыаграмы, графікі, актыўная прысутнасць, і там табе будуць казаць гэтую хлусню прапаганду, чалавек будзе глядзець на карцінку і будзе таксама атрымліваць гэтую лапшу на ўшы. Да? Вось у чым праблема. І гэта павінен зразумець Захад. І гэта пытанне стратэгіі, далейшай стратэгіі бяспечнай Еўропы. Зноў жа такі, Лукашенко заўтра здохне. І мы казалі гэта ў эфірах. Гэта атрымаецца. Хто будзе вырашаць лёс Беларусі? Ну што, Коля Лукашенко? Ці беларускі народ? Беларускі народ будзе вырашаць будучыню. Так вось, каб беларускі народ вырашыў, нам трэба пастаянна, перманентна працаваць, даваць інфармацыю, тлумачыць, казаць праўду, прапаноўваць будучыню, паказваць, што гэтая будучыня, яна, напэўна, будзе матываваць людзей. Там ёсць вялікая колькасць інструментаў, якіх можа таксама скарыстацца Захад. Вось пытанне ў стратэгіі. Нібы яна ёсць у Еўрапейскім Саюзе, але я не бачу, можа, такой вось сістэмнай. З іншага боку, конечно, можа, гэта завышаныя чаканні да еўрапейскіх партнёраў, у них же заніжанае жаданне часта выкарыстаць усе тыя інструменты, якія ёсць. Але ў кожнай краіны ёсць свае праблемы. Еўрапейскага Саюза ёсць свае праблемы. Праблема еднасці зараз узнікае да з улікам пазіцыі Орбана і гэтага Фіца, да, Словакіі прэм'ер-міністра. Спадар Павел, пра грошы, але у працяг я вас перабіў. Я просто ведаю, што шмат да вас звяртаецца, ну, найперш культурніцкіх ініцыятыў і ўсяго такого, там дапамагчы знайсці фінансаванне. Я нават быў сведкам адной з размовы з вами прадстаўніка адукацыйнай сферы. Не будзем называць канкрэтна, але таксама шла размова пра тое, што трэба грошы. Дзе іх можна ўзяць сёння? Ну, калі да мяне прыходзіць дзеячы культуры, то гэта пытанне хутчэй спонсарскай дапамогі. Я же не маю ў распараджэнні ніякіх сродкаў Еўрапейскага Саюза ці Злучаных Штатаў Амерыкі, і наша каманда не мае. Мы таксама з'яўляемся прасіцелямі. Мы просім на тыя праекты, якімі мы займаемся. Тыя праекты ўсе ведаюць. Гэта адказнасць,
гэта прыцягненне Лукашэнкі, яго памагатых да адказнасці, гэта нацыянальныя ордеры на арышт, які выдаюць розныя краіны, гэта пытанне санкцыйнай палітыкі, гэта санкцыі эканамічныя, сектаральныя, гэта персанальныя санкцыі, гэта інфармацыйная праца і гэта, конечно, дыпламатычная праца. Гэта галоўныя накірункі. Што тычыцца культурнай дзейнасці, то ну, я могу сказаць, за мінулы год мы дапамаглі выдаць кнігу аднаму з беларускіх паэтаў, вельмі вядомым. На жаль, я не могу назваць яго прозвішча, ён прасіў не называць, бо яго блізкія родныя ў Беларусі, і мы поўнасцю знайшлі сродкі, і эта кніга выдадзена. У мінулым годзе мы знайшлі сродкі, і вось учора мне напісалі вольныя купалаўцы. Уже прыйшоў гэты транш на пастаноўку спектакля купалаўскага тэатра. На жаль, вось шчыра скажу, я былы міністр культуры, адзін з чальцоў аб'яднанага пераходнага кабінета, але я не магу прабіць сродкі для купалаўцаў. Ну, не магу, куды я не спрабую, там купалаўцы спрабуюць, штосьці атрымліваецца, але сістэмна гэта пытанне не вырашаецца. Ну, вось мы знайшлі спонсора, невялікая сума, але гэта пачатак для таго, каб гэты спектакль паўстаў. Мы зараз яшчэ адна просьба аднаго з беларускіх, ну, скажем так, літаратараў, каб не называць, таксама. Бо такая, як бы, сарафаннае радыё, ведаюць, пачынаецца. Хтосьці даведаўся, што можна да мяне прыйсці, а я магу кагосьці папрасіць, ну, і тады і вось прыходзіць. Ну, пакуль гэта выглядае, на жаль, так. Але хочацца, каб гэта былі сістэмныя рашэнні. Таму, напрыклад, гэта адказнасць прадстаўніцы, ужо прадстаўніка, выкончыў абавязак прадстаўніка па нацыянальным адраджэнні, але я таксама, дзе толькі магчыма, стаўлю гэтае пытанне. І каб, напрыклад, у Польшы з'явілася праграма падтрымкі беларускай культуры. Бо беларуская культура эміграцыі дзе можа выжыць? Перадусім у Польшы, бо мы блізкія культурна, да? Гэта важна. Калі мы кажам пра школы, да, вось мы якраз прысутнічалі падчас гэтай размовы пра беларускае школьніцтва, то хочу сказать так, что, напрыклад, падчас сустрэчы з міністрам адукацыі навацкай Польшы яна агучыла такую жахлівую лічбу: 31 000 беларускіх дзетак вучацца ў Польшы. 31 000. Это ж колькі раёнаў з'ехала, да? А это толькі дзеткі. Это школы і дзіцячыя садкі. Пытанне ў тым, што у нас толькі 200, наколькі я ведаю, магу памыляцца, гэта, кажу, не моя сфера кампетэнцыі, але гэта было агучана, здаецца, з спадаром Баркоўскім падчас сустрэчы з навацкай, толькі 200 дзетак ходзіць у нядзельныя школкі беларускія, якія могуць стварацца на базе школ у Польшы. І вось тут у нас пытанне да саміх сабе. Ці мы не ведаем, ці мы не хочам. Калі не ведаем, то тады расказваем, што ёсць такая магчымасць ствараць нядзельныя школы, што міністр адукацыі Польшы Навацкая заявіла, што яна гатова, як і з украінскай сітуацыяй, накіраваць лісты мясцовым органам улады, каб тыя спрыялі ў прадстаўленні памяшканняў у школах для стварэння нядзельных школ для навучання беларускай мовы, літаратуры, гісторыі. Таму мой зварот да беларусаў, якія сёння ў Польшы, але да беларусаў у розных іншых краін. Давайте быць больш ініцыятыўнымі. Давайте захоўваць гэтую беларускасць. Мы павінныя захаваць дзеля будучыні нашай дзяржавы, нашай краіны. Конечно, хтосьці можа сказаць: а я не планую вярнуцца ў Беларусь, але я веру ў тое, што большасць захоча вярнуцца, палова захоча вярнуцца. І гэта будзе такім вось імпульсам, энергіяй, якая дадасць велічэзны, не знаю, фактор адраджэння ўнутранага. І гэта нельга нам згубіць. Гэта вельмі важна. Гэта важна і ўспрыняцце нас тымі краінамі, дзе мы знаходзімся. Так што мы прыехалі, уже нам не цікава, што мы беларусы. Самаадукацыя вельмі важна. Часта пытаюцца, а што рабіць у Беларусі? Самаадукацыя. Мой бацька мяне вучыў гісторыі. Я памятаю энцыклапедыю, ён чытаў мне. І гэта вельмі важна ад нас залежыць. Бабулькі, дзядулькі, бацька, маці, калі яна сваё дзіцянётка будзе выхоўваць у нацыянальных традыцыях, пачынаючы нават са святаў, калядных святаў, як гэта было на вёсцы, як было ў прадзедоў, дзядоў. Пазней, я памятаю, калі быў міністрам культуры, нават такі год абвясціў аднаўленне традыцый у Беларусі. Мы нават у Савеце міністраў, тады Мясніковіч быў прэм'ер-міністрам, прыйшлі калядаваць. Я памятаю, як чыноўнікі сидзелі з кіслымі мінамі, але Мясніковіч быў вельмі задаволены. Бо ён памятаў, як гэта ў Нясвіжы было. Ён жа там нясвіжскі, да? Гэта. Вось давайте просто ў сваіх сем'ях аднаўляць традыцыі, вучыць гісторыі сваіх дзяцей, мовы, літаратуры. Але вось пра фінансаванне вы сказалі, што
ці то вы это самое міністру польскаму падказалі, ці ён падказаў вам, дзе можна знайсці сродкі? Не, это пакуль для прапрацоўкі пытання усходняга партнёрства. Вы ведаеце, што Сікорскі і тады міністр замежных спраў Швецыі Більд, здаецца, яны ініцыятарамі былі ўсходняга партнёрства, якое зараз трансфармуецца. Бо мы бачым з вами, што Украіна, яна уже уступае ў Еўрапейскі Саюз, она ідзе гэтым шляхам. Молдова ідзе шляхам уступлення ў Еўрапейскі Саюз. І тут узнікае пытанне, якім чынам паглядзець на ўсходняе партнёрства. Мы заўсёды вядзем змаганне за тое, каб на ўсходнім партнёрстве беларускае месца не было пустое, каб яно было занятае дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Прадстаўніцтва менавіта дэмакратычных інстытутаў, дэмакратычных сілаў Беларусі. Гэта важна. Пакуль нам не ўдаецца гэта зрабіць на палітычным узроўні ў грамадскім фармаце, але сёння, наколькі я зразумеў міністра, будзе апрацоўвацца новае бачанне ўсходняга партнёрства. А гэта даволі таксама значныя рэсурсы на развіццё супрацоўніцтва з гэтымі краінамі. Ну мы же не думаем, што тут трэба Лукашэнку аддаваць гэтыя грошы. Значыцца, тут можна казаць пра тое, што можна зрабіць для беларусаў, якія выехалі сюды, для розных грамадскіх ініцыятыў, але заўсёды я прашу, я ў ўсіх выступленнях кажу, з прыярытэтам на ўнутр Беларусі. Все, што на ўнутр. Ну, давайте пагадзімся. Мы же галоўная мэта, мы ж з'ехалі сюды не для того, каб тут сабе забяспечыць добрае жыццё, каб там змянілася сітуацыя. Вось туды і гэтыя сродкі перадусім павінны ісці. Ну так, я хочу зараз ўсё ж таки непасрэдна, то зараз церці паслухае, калі так, куды гэты сродкі. Но сейчас будем шукаць каналы перадачы. Разумныя людзі ведаюць, як гэта рабіць. Я думаю, што шмат у дэмакратычных апазіцыі яшчэ ранейшай ёсць разуменне, веданне, як гэта робіцца. Зараз мы праверым, ці глядзелі вы, а можа быць там ваши партнёры, калегі, супрацоўнікі ў НАВО учорашнія эфіры Еўрарады, таму што тут вот некалькі разоў мне задаюць пытанне. Да прыкладу, Максім пытаецца: учора спадар Пракоп'еў накідаў за каўнер шмат цікавага чальцам каардынацыйнай рады. Ой, там 1,5 гадзіны. Ці маеце што адказаць? Бутрым Алекс таксама член каардынацыйнай рады. Ён член, да. Нормально ў парламенце дыскусіі. Вот, ну тут люди пытаются, як поставіліся да таго, і Бутрым Алексей пытаецца, ці як поставіліся да гэтага у НАВУ і КС. Ну там шмат было з нагоды взлома Кабанчука у сувязі з Верамейчыкам і гэтак далей. Ну НАВУ да гэтага дачынення не мае, калі ў кааліцыі ці ў аб'яднаным пераходным кабінеце, тады якое пытанне? Ну пытанне, ці ёсць там у прынцыпе нейкія такія слушныя прэтэнзіі, заўвагі да ўсіх вот наших дэмакратычных структур, што яны там, можа быць, кінулі таго ж самага Верамейчыка, што незразумелая сітуацыя з Кабанчуком, ну і ўвогуле. Ну, першае, што тычыцца гэтай сітуацыі з Верамейчыкам, конечно, гэта вельмі прыкрая сітуацыя, жахлівая сітуацыя, калі беларус, які змагаўся за свабоду Украіны і таксама за свабоду Беларусі, апынуўся ў руках рэжыму. Гэта параза. Другое, калі мы разглядаем гэтую сітуацыю, тое, што стала публічна ў кантэксце аднаго з чальцоў аб'яднанага пераходнага кабінета, майго калегі Вадзіма Кабанчука, то я лічу, па-першае, я думаю, што на гэтае пытанне найбольш змястоўна можа адказаць Украіна, украінскія спецслужбы, бо гэта не з'яўляецца кампетэнцыяй ні Кабанчука, ні калі вельмі часта мяне просяць падтрымаць пытанне легалізацыі у Польшчы, напісаць ліст хадайніцтва. Я заўсёды кажу, это можа быць рэкамендацыя, але рашэнне прымаюць спецслужбы. Рашэнне прымаюць Міністэрства ўнутраных спраў, адпаведныя установы гэтай краіны. Таму гэта рашэнне, наколькі я разумею, прымала Украіна. І перадусім Украіна можа нам адказаць, калі захоча, на гэтае пытанне. Ці меў на гэта ўплыў прадстаўнік кабінета, а тады ён, здаецца, не быў прадстаўніком кабінета, наколькі я разумею. Да, ну гэта пытанне, ну гэта трэба вывучыць. Я думаю, што пазіцыю мы сваю зоймем. Зразумела, што калі ёсць кааліцыйны ўрад, то ў кааліцыйным урадзе
ёсць падтрымка агульная, да? І з гэтага трэба зыходзіць. Але, конечно, мы выпрацуем сваю пазіцыю сувязі з той прапановай, якая унесена, наколькі я разумею, адной з фракцый у Координацыйнай радзе Прокоп'ева і Егорова. Мы абмяркуем гэта пытанне як у кабінеце, але перадусім у кааліцыі Латушка і Рух за свабоду і ў кааліцыі большасці, якую пазіцыю мы зоймем у сувязі з гэтай ініцыятывай. Ведаеце, я таксама хацеў бы тут звярнуцца, накідваць можна сколькі заўгодна. Першае, мне падаецца, што некаторым чальцам трэба просто час ад часу глядзець парламенцкія каналы. У кожнай краіне ёсць парламенцкі канал. Я памятаю, прыязджаў амбасадарам у Мадрид, я ўключаў і мог глядзець там слуханні ў парламенце Гішпаніі. У французаў ёсць пастаянна з усіх трансляцый. У Польшы гэта ёсць, у іншых краінах свету. Чаму я ставлю гэта пытанне? Вось глядзіце, і таксама ў дыскусіі там, можа, вы чыталі, я не ведаю, там адзін з чатаў уже адкрыты, да, для Координацыйнай рады. Ставіцца пытанне, чаму аб'яднаны пераходны кабінет не хоча справаздачыцца? Вось вы не хочаце. Глядзіце, ўсё робіцца рукамі і галавой. Все робіцца конкретно. Вось калі мы займаемся пытаннем выдачы ордера на арышт Лукашэнкі, мы больш за год працуем над дакументамі. Мы збіраем, акумулюем, камунікуем з Міністэрствам юстыцыі Літвы, і гэты унёсак трапляе ў міжнародны крымінальны суд. Гэта праца. Гэта працуе галава, гэта працуюць рукі, да? Гэта вялікая колькасць камунікацый. Калі мы працуем над палітыкай санкцый, то мы бярэм канкрэтную асобу, мы фарміруем дасье, фарміруем доказы, перадаем нашим партнёрам і лабуем ці сектаральныя санкцыі. Калі ствараецца міжнародны фонд падтрымкі палітзняволеных, значыцца гэта велічэзная праца камунікацыі, лідаркі, кабінета, прадстаўнікоў, які займаюцца палізнявольнымі, іншых ініцыятыў з партнёрамі, акумулявання рэсурсаў, апрацавання гэтай структуры і стратэгіі, і гэта ўжо ідзе дапамога. І вось я калі чую, што хтосьці кажа, вы павінны справаздачыцца. Окей, паўтараецца гэта з дня на дзень. Што людзі не ведаюць, што ёсць у Координацыйнай радзе рэгламент. Ёсць працэдура. 6 чальцоў Координацыйнай рады могуць ініцыяваць абмеркаванне гэта пытання ў КС. У адпаведнасці з рэгламентам могуць паставіць пытанне на галасаванне. Але дзеля гэтага трэба проста напісаць дакумент. Вы што, думаеце, што мы, кааліцыя большасці, якая падтрымлівае кабінет, самі будзем, таму што вы крычыце, справаздачцеся перад намі, самі пойдзем, напішам гэты дакумент і прадставім яго на галасаванне ў Координацыйную раду? Это же элементарна ў дэмакратыях. Калі апазіцыя гэтага хоча, яна гэта робіць. Яна просто рыхтуе праект адпаведнага дакумента. Праект пастановы аб слуханнях. Альбо там, трэба паглядзець, пачытаць уважлівы рэгламент. Але адпаведна з пункта рэгламента ставім такое-то пытанне, прапануем такі-то тэрмін. Зрабіце гэта, але просто голасна хадзіце крычаць. Вы не хочаце справаздачыцца. На што Кныровіч скажа, мы тут зараз зробім такі дакумент, а большасць заблакуе яго і нічога не будзе. Спрабуйце. Вось тады у вас з'явіцца аргумент казаць, вы не хочаце перад намі справаздачыцца. Але калі ўжо так шчырасці, усе чальцы кабінета прайшлі слуханні ў Координацыйнай радзе. Таго склада і новага склада. Абсалютна ўсе. Далей ініцыятыва за апазіцыю. Апазіцыя хоча, робіць. А мы на гэта рэагуем. Ці так, ці не. І вось тады з'яўляецца аргумент. Так, значыцца, ідзем на слуханне. Не, значыцца, мы займаем неканструктыўную пазіцыю. Альбо канструктыўна, але мы тлумачым, чаму, напрыклад, гэтыя слуханні не могуць адбыцца сёння, адбудуцца заўтра, ці ўвогуле не будуць адбыцца. Гэта такая элементарная класіка парламентарызма. Паглядзіце ў Польшы, права і справядлівасць. ПіС прапануе дакументы і выносіць на разгляд. Яны могуць быць адхілены, правильно? А могуць быць прыняты. Хутчэй за ўсё, конечно, калі апазіцыю ўносіць, яны адкідваюцца, але я тут не хачу казаць у гэтым кантэксце справаздачы АПК. Але трэба зрабіць. Зрабіце, колькі ж можна проста гаварыць. Проста гаварыць. Але з іншага боку, калі мы бачым вось такая неканструктыўнасць, мы нічога рабіць не будзем, мы будзем толькі крытыкаваць так сама, як рэжым. І вось гэта дзіўна. Тут штосьці пераблыталі. Калі мы з вами маем агульную мэту знесці гэты рэжым, змяніць сітуацыю ў Беларусі, то вы маеце права у адпаведнасці з рэгламентам, з усімі працэдурамі уносіць свае праекты дзеянняў, дамагацца прыняцця іх і рэалізоўваць, а не проста казаць, вы дрэнныя. Тое самае яны кажуць у адносінах рэжыму. І натуральна, мы же вядзем барацьбу з рэжымам. То есть атрымліваецца, што весь рэсурс апазіцыя хутчэй траціць на той, каб весці барацьбу з намі. А можа,
Давайте подумаем, ну, по что нам забираете энергию? По что вы забираете постоянно энергию, каб мы туды накіроўвалі яе? Каб Лукашенко сказал, бо, прабачьте, Латушка гэта 5 разоў прамовіў, здохнеш. І ён здохне, гэта абсалютна ясна. Ён чаму гэта вымавіў? Таму што ён гэтага сапраўды баіцца. Калі моцны палітык ідзе на выбары, мы заўсёды казалі, ён бы зарэгістраваў Бабарыку зноў, ён бы зарэгістраваў Латушку, Статкевіча, прабачце, я не хачу параўноўваць сябе з тымі людзьмі, які зараз у вязніцах знаходзяцца, не ведаю там, Кныровіча, калі б ён захацеў. Ён бы зарэгістраваў, бо сильны палітык, ён ідзе на барацьбу. Слабы палітык гэта не зробіць, ён слабы, ён трус. Это зразумела. Калі ён кажа пра гэта, значыць яму гэта баліць. Сильны, моцны палітык ніколі бы на гэта не адрэагаваў. А яму ў нататках напісалі, што гэта было на YouTube-канале Паўла Латушка, гэта было ў украінскіх каналах, он на это рэагуе. Але самае цікавае, што гэта у мяне да яго дрэнныя навіны, што так думаем не толькі мы, але так думаюць усе тыя, Зміцер, якія сабраліся на гэтай нарадзе. Яны абсалютна, калі ён прамовіў гэтую фразу, яны абсалютна таксама думаюць, калі гэта наступіць. Я яму маю вельмі дрэнную навіну. Кожны ў галаве гэта пракруціў, калі наступіць гэты шчаслівы дзень. Мы хрысціяне. Зразумела, жадаць чалавеку гэтага нельга. Зразумела, што гэта не павінна быць нашай стратэгіяй. Я кажу Лукашэнке, гэта не наша стратэгія. Чакаць, калі гэта адбудзецца. Але ёсць, на жаль, большасць, беларуская большасць у гэтым кантэксце. На жаль. Бо гэта не па-хрысціянску, але гэта жадае яму. Гэта так. Таму яго сам нават свае ненавідзяць, і яны чакаюць гэтага моманту. Лукашенко думае, што ён стварыў лукашызм. Ён думае, што гэта вось такое новы рух, новый падыход кіравання дзяржавай. Гэта штосьці накшталт камунізму, сацыялізму. Ён жа нават дзесьці прапісаў ужо, да, што мы штосьці пабудавалі новую форму там дзяржавы нейкую, да, там кіравання дзяржавы. Ён думае, што гэты лукашызм перадасць Колі Лукашенка, і я яго расчарую. Не атрымаецца. Не атрымаецца, бо па-першае, з могілкаў ён не зможа кіраваць дзяржавай, і з могілкаў ён не зможа дапамагаць Колі Лукашенку. Ён зможа дапамагаць Колі Лукашэнкі толькі ў адным кантэксце, калі ён пойдзе на транзіт. Вось калі ён пойдзе на усебеларускі народны сход, дзе ён сядзіць уже там у сваім гэтым створаным органе, а Коля будзе там абраны гэтым жа усебеларускім народным сходам, там прэзідэнтам, усё кажам, у двукось. Вось тады ён можа яму дапамагаць. А з могілкаў ён яму ўжо не дапаможа. А Коля ніколі не атрымае такога аўтарытэту, як ён. Да, Коля прамовіў зараз, што мой бацька велічны палітык, вялікі палітык, а я на яго сярод усіх братоў найбольш падобны. То есть такі намёк, мне спадавалася, наша Ніва дзесьці, я так тик-ток убачыў, да? То есть я таксама практычна такой же вялікі. Не, Коля, я расчарую. Не будуць сілавікі цябе так слухаць. Не будзе цябе так дзяржаўны апарат слухаць. Лукашэнку баяцца. Гэта страх. Яны вельмі моцна яго баяцца. Ты не зможаш у яго скуру ўлезці. Не значыцца, што ты сядзеш на яго крэсла, што ўсё будзе так, і ўсе будуць хадзіць па стрункі і уздыхаць баяцца. У туалет сходзяць 10 разоў перад нарадаю, каб толькі не захацелася выйсці пры ім, бо выйсці пры ім гэта значыцца здрада яму. Разумееце, не будзе гэтага. Не Александр Лукашенко гэта павінен зразумець, не Коля Лукашенко павінен гэта зразумець. Лукашызм не будзе рухам, не будзе, не ведаю, там паліталагічнай з'явай, да. Ну, вельмі спадзяюся. Таксама хацеў бы ваше меркаванне даведацца па важным пытанню і актуальнаму надзённаму выказванне наконт Анджэя Пачобута. Але кончышы, можа, па Вадзіму, да? З Вадзіму у нас вельмі добрыя адносіны, заўсёды былі, я спадзяюся, што і будуць. Ён быў чальцом НАУ. Я просто трошки не разумею, чаму ён выбраў тады такі рух, які ён пайшоў ці тую кааліцыю. Ну, гэта яго права. Але таксама гэта же пытанне ў тым, што канкрэтнага мы можам зрабіць. Мы можам прапаноўваць, а можам рабіць. І у нас была гутарка з Вадзімам, калі ён сказаў мне, што да, у меня ёсць жаданне стварыць рух дыаспор. Памятаеце, ж ездзілі на... Ну, это уже 1,5 гады таму. Я сказаў, Вадзім, это, дарэчы, перад стварэннем кааліцыі ў Карацына, сказаў, Вадзім, я за, гэта вельмі добрая, слушная ідэя. Можа, у вас ёсць распрацаваная канцэпцыя, як вы гэта бачыце зрабіць? Ён сказаў, нема, але я вярнуся.
Вось уже мінула колькі часу, ён не вярнуўся, хтосьці бачыў. Так што тут пытанне, Вадзім разумны чалавек, але пытанне таксама чалавечага рэсурсу. Калі людзі аб'яднаўваюцца з нейкай агульнай ідэі і хочуць на гэта працаваць, і гэта пазней можна рэалізаваць. Вось гэта адно. Што тычыцца заяваў па Пачобуце сённяшніх, якія прагучалі, да? Ну, першае, наколькі я разумею, Ражынкоў прасоўваў ідэю, каб міністр замежных спраў. Ну, это моя спекуляцыя. Я не могу сказаць, што я дакладна ведаю, я штосьці дзесьці чуў падчас розных сустрэчаў у розных інстытутах Польшы. Да? Это такі маленькія інфармацыі, з якіх можна паспрабаваць скласці карціну, але зноў ж такі, гэта трошкі спекуляцыя. Толькі я разумею, што Ражынкоў хацеў, каб міністр замежных спраў прыехаў на гэты форум па міграцыі. Але ён не прыехаў, як ніхто не прыехаў. Там не было нікога. Нават там з Венгрыі быў першы сакратар, а брытанскі дыпламат, як там крычаў, Ражынкоў увогуле ў выніку не даехаў. І я памятаю, што падчас сустрэчы ў МЗС мне нават сказалі, што МЗС у Польшы не прыйшлося, увогуле еўрапейцам, не прыйшлося нават праводзіць нейкіх каардынацыйных сустрэчаў дзеля таго, каб байкатаваць гэтую запрашэнне Ражынкова, Лукашэнкі дэ-факта. Все сказали, не, яны просто па ўзмаўчанні не паехалі, разумееце? То есть тут не атрымалось. І вось мне падаецца, што яны же, і пазней же Васкарсенскі гэта же казаў, да? Уже зноў нейкая крыніца інфармацыі, што яны вельмі хацелі, каб прыехаў Сікорскі. Да, прыязджай і забірай. Але тут же пытанне ўжо гонару дзяржавы, да? На ўзроўні народа. І тут Анджэй Пачобут, які сапраўды мае геройскую паставу. Ён фактычна кажа, што ён, нават сёння журналістам польскім была на гэты конт размова, што ён не хоча пісаць заяву, ён не хоча прасіць ласкі, ён хоча застацца ў Беларусі. Нават, я не ведаю, там, можна напісаць заяву, але хоча застацца ў Беларусі, это ўжо тут дыскусійна. Але яго вельмі моцная такая пастава. Ён сваім прыкладам фактычна з-за кратаў паказвае нам усім, што ёсць штосьці больш вартаснае, чым нават лёс яго. А гэта штосьці, гэта Беларусь, это дзяржава і дэмакратычная, вольная, свабодная Беларусь. А тут, з іншага боку, Лукашенко хоча прынізіць Польшчу як дзяржаву. А тут ёсць прадстаўнік польскай меншасці, які займае пазіцыю моцную. А тут ён хоча прынізіць Польшу. Ну, які можа быць тут варыянт? Ну, конечно же, Польша на гэта не пойдзе. Зноў ж такі, это мои прыпушчэнні, але адказ вельмі дакладны і зразумелы. Вызваляй. Гэта таксама адказ, я думаю, шмат каму, на жаль, я не хочу сказаць, што гэта як бы добрая навіна, але на адказ у тым шмат хто кажа, вось вы недастаткова камунікуеце з рэжымам, вы павінны Захад прымусіць камунікаваць з рэжымам. Вось прыклад Польшы. Польша спрабавала, адбылася некалькі раундаў закрытых кансультацый. Гэта прывяло да выніку. На жаль, не. Гэта вылілася сёння ў адказ афіцыйны, публічны, заяву Лукашэнкі, публічны адказ прэс-сакратара міністэрства замежных спраў Польшы. А гэта ж не пазіцыя прэс-сакратара, гэта пазіцыя знешнепалітычнага ведомства. Вось адказ, што нават краіна, якая моцная, адна з лідараў у Еўрапейскім Саюзе, якая сёння старшынствуе ў ЕСу, якая вялікая армія, эканамічны патэнцыял вялікі, моцная дыпламатыя, у сотнях, там, не ведаю, 170 амбасадаў, консульстваў Польша мае ці больш. Яна не можа вырашыць гэтае пытанне. А чаму не можа вырашыць? Не таму, што Польша дрэнная ці слабая. Таму, што Лукашенко сядзіць. Вось такі недачалавек сядзіць вусаты гэты, якому ён ставіць такія кошты за людзей, што нават дзяржава не гатова іх рэалізаваць. Гэта не азначае, што трэба спыніцца. Але мы павінны таксама зразумець, што гэтая камунікацыя мае пастаянны характар. І яна мае камунікацыя з розных еўрапейскіх краінаў. І заходзілі да Лукашэнкі. Мне адзін амбасадар расказваў, як пісалі 4 тэзісы, якія яшчэ Макей, калі быў жывы, перадаваў Лукашэнку. Але не вярнулася гэта. Адным з тэзісаў там былі палітзняволены. Не вярталася ад Лукашэнкі. Вось у чым. Таму мы сёння павінны яшчэ раз сказаць публічна. Лукашенко, ёсць абсалютна дакладныя умовы, калі ты хочаш змяніць адносіны Захада. І гэтыя умовы ты павінен выканаць. І ты дасканала ведаеш іх. Калі забыўся, Максім,
пойдзі і Александру Егоровичу яшчэ раз распавядзі, спыніць рэпрэсіі, вызваліць усіх палізняволеных. Нема санкцый за правы чалавека. Перастань дапамагаць вайне супраць Украіны. Нема санкцый за вайну. Перастань праводзіць гібридную вайну. Нема санкцый за нелегальную міграцыю. Расследаванне по самалёту, нема санкцый за самалёт. Але ёсць яшчэ і дадатковае пытанне. Ці ён зарэгіструе незалежныя сродкі масавай інфармацыі, Еўрарада вернецца ў Беларусь. Пытанне, ці 1800 ліквідаваных пазаўрадавых арганізацый ён вернець, ці ён расследаванне правядзе за тых, каго забілі, каго закатавалі ў турмах, ці вернець ён уласнасцю беларусам, як ён выбачыцца перад беларусамі, лёс якіх ён разламаў. Гэта сотні тысяч людзей, якія з'ехалі і зараз не маюць магчымасці камунікацыі альбо стаяць у доўгіх чэргах на мяжы. Да. Вось, а з гэтым што мы будзем рабіць? Як? Ці пойдзе ён на дэмакратычныя выбары? Гэта ўжо наступнае пытанне. Гэта ж патрабаванне заўсёды было. Да, можна ісці крок бай крок. Але гэтыя крокі Лукашенко не хоча рабіць. Але ён ведае, што яму трэба зрабіць. Таму ведаеш, рабі. Ну, ось не хоча вызваляць пачобута, каб наладзіць адносіны з Польшчай. Дарэчы, польскі палітолог Каміль Клышінскі выказаў у мяне в эфіры меркаванне, што можа быць, паколькі эта размова ідзе пра налажванне адносінаў паміж дзяржавамі, Москва не дае дазволу. Але калі вярнуцца, працягнуць да вот этих наших... Я хочу сказаць, што апошняе слово заўсёды за Пуціным, бо гэта Лукашенко стварыў такую сітуацыю. Ён стаў падпарадкаваным, падначаленым Пуціна. Таму давайте, калі мы нават кажам про такія вось наши стратэгіі дзеянні, іх варта рабіць і можна рабіць, але не забывайте, што яшчэ есть Путін, які на гэта можа накласці вета. І Лукашенко уже аднойчы тлумачыўся, калі ён вызваліў палізняволеных перад Москвой. Ён же тлумачыўся. Сітуацыя вось нашымі калегамі, журналістамі, найперш Радыё Свабода. Гэта Ігор Лосік, гэта Ігор Карней, гэта Андрей Кузнечык. Ну, не кажам яшчэ пра Зянковіча Юрася, не журналіст, але грамадзянін ЗША. Усе іх аб'ядноўвае тое, што яны маюць дачыненне да ўсё ж таки пэўным чынам да ЗША. Ну, хлопцы да, працавалі, супрацоўнічалі на Радыё Свабода. Гэта падрыхтоўка гандля з Трампам? Ну, першае, я думаю, што ўсе тыя апошнія вызваленні, якія ён рабіў, пры тым, што мы зноў жа такі паўтараем, не спыняючы рэпрэсіі і яшчэ больш людзей садзіў у турмы, гэта было скіравана перадусім, на мой погляд, на ўнутраную аўдыторыю, перад так званымі выбарамі. Ён хацеў прадаць такі вобраз гуманіста. Я вось тут нават сваіх праціўнікаў гатовы вызваляць. Гэта было звязана з унутранай кампаніяй. Конечно, гэта нейкім сэнсе і імпульсе захаду, але ён, яшчэ раз кажу, праходзіў праз гэтыя 5 цыклаў, ён дасканала ведае, што вось такія сігналы захад не прымае. Ён прымае дзеянні. Гэта сігналы. Это як тое самае паказаць Віктора Бабарыка. Я прачытаў рэформ, і рэформ вельмі слушна апісаў гэтую сітуацыю. Селфі на фоне пытак. Вось такі тытул рэформ Ньюс напісаў. Я лічу, што гэта як чалавечы звярынец. Калі у клетцы паказваюць нам людзей, якіх ён трымаў гадамі, ён камунікада. Слава Богу, што яны жывыя. Гэта адразу мы кажам. Але гэта ў клетцы паказваюць нам людзей. І што за гэта? Мы павінны дзякаваць яму. Як Зеленскі казаў, калі там будуць перамовы, ці Пуцін згодзіцца на перамовы па міру ў Украіне, што кветкі яму падарыць? Можа, нам трэба Лукашэнкі кветкі даслаць, стаць на калені і сказаць дзякуй вялікі за гэта. Пазней мы павінны папрасіць прабачэння ў яго за тое, што ў 2020 годзе мы выйшлі і сказалі, мы хочам жыць у іншай дзяржаве. Што мы павінны зрабіць? Не, гэта не сігналы, гэта нішто. Ён проста паінфармаваў, што чалавек жывы. Важна, это важна, але на гэта рэагаваць, это не мае сэнсу. Ён павінен вызваліць. Я скажу шчыра, мы будзем весці барацьбу да таго моманту, пакуль у гэтай клетцы мы не пабачым яго. І таму я таксама буду супярэчыць гэтаму тэзісу, калі ён кажа, што беглыя кажуць, што ён там здохне. Не, Александр Григорьевич, перад тым мы хочам пабачыць цябе у клетцы падчас суду, які будзе ісці ў Беларусі, лепш за ўсё. Ну, калі не, то тады міжнародны суд у Газе. Дарэчы, у нас адбудуцца і слуханні ў Коордынацыйнай радзе прымеркаваныя адказнасцю Лукашэнкі, і гэта таксама будзе
адзін з крокаў да таго, каб яшчэ раз засяродзіць увагу, што Лукашенко злачынец. Дарэчы, я праанансую, заўтра ў пятніцу у нас у эфіры будзе спікерка каардынацыйнай рады Анжеліка Мельнікова, таму пра тое, што адбываецца ў каардынацыйнай радзе, мы больш падрабязна пагаворым з ёй. Я дадам, будзе вельмі, думаю, цікавая інфармацыя ад спікеркі, таму заахвочваю паглядзець гэта інтэрв'ю. Ведаю, што спадар Павел спяшаецца, да і у нас новы эфір чакае, таму на заканчэнне былі некалькі разоў задавалі пытанне, пытаюцца ваше меркаванне, ваше стаўленне да прадстаўленага абразца пашпарта Новай Беларусі. Я атрымаў яго ў руках некалькі тыдняў таму назад. Гэта дакумент, зразумела, які адпавядае ўсім стандартам. Ён атрымаў і тэхнічную экспертызу ў еўрапейскай камісіі, у адпаведных службах. Так што гэта дакумент, які мае права быць пашпартам. Можа... А будзе? На жаль, што гэта зацягнулася з тых прычынаў, які не... Я не хачу тут пераносіць адказнасць, які незалежны ад мяне. Таму, хто адказваў за гэта, я адразу прапанаваў нашу падтрымку Народнага антыкрызіснага ўправлення нашых юрыстаў. Нам было сказана: не, дзякуй, самі справімся. У выніку гэта зацягнулася, але важна, што гэты дакумент ужо ёсць, ён ёсць у руках. Зноў ж такі, гэта канкрэтнае дзеянне, яго можна крытыкаваць, што не будзе, прызнаюць, не прызнаюць, але ён ёсць, гэта ўжо зроблена штосьці. Давайте хаця бы ацэнім, што гэта ўзялі і зрабілі людзі. Вы уяўляеце, колькі людзей над гэтым працавала? Это ж велічэзная каманда зроблена, гэта раз. Сёння стаіць пытанне прызнання яго хутчэй як дакумента для падарожжаў. Travel document, да, дакумент падружжа, як у Польшчы кажуць. І гэта пытанне кансультацыі з партнёрамі. І я думаю, што это будуць цяжкія кансультацыі. Ёсць спадзяванне, што ўсё ж такі ён будзе. Это будуць цяжкія кансультацыі. Я не хацеў бы тут радаваць прагноз. Вот так дыпламатычна, вот сапраўдны ўсё-таки прафесіянал. Давайте просто з разуменнем і з павагай, што сапраўды на гэта працавалі людзі і працягваюць на гэта працаваць. Матывавана працягваюць на гэта працаваць. Ну гэта ж добра, калі людзі ставяць мэту і ідуць да гэтай мэты. Да, гэта цяжка, могуць спатыкацца, будуць складанасці, пераймаюць, адзін пачынаў, ад другога прынялі, і той, хто рабіў напярэдадні, таксама укладваў гэта энергію і рэсурс. Зараз іншы ўзялі, укладваюць энергію і рэсурс. Ну гэта ж добра, людзі робяць, не проста кажуць. Ну давайте усе палітолагамі скажам. Ну я з павагай да палітолагаў, няхай на мяне не абражаюцца, але сапраўды, ну трэба трошкі, можа, з пашаны да тых людзей, які робяць конкретную справу. Дзякуй вялікі. Кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета Павел Латушка быў у нас у эфіры. Яшчэ раз нагадываю пра неабходнасць подпісацца на сацыяльныя сеткі і YouTube канал Павла Латушкі. Вот задавалі пытанне, як можна задаць пытанне, калі будзе наступны стрым Латушкі на яго канале, ці можна будзе там задаць пытанне. Зробім. Так что вот чуеце, подписывайтесь на YouTube канал Павла Латушкі, ставьте, натискайте на звоночек, до 100 тысяч подписчиков. Да, атрымаеце паведамленне про стрым, калі ён будзе, і зойдзеце, паслухаеце, зададзіце усе свае пытанні. Ну а каб не пропусціць наступны стрым і сустрэчу у студыі Еўрарады, не забывайте подписываться на YouTube канал Еўрарады. Слухайте, глядзіце, жыве Беларусь. Жыве вечна, дзякуй, Зміцер, дзякуй, Еўрарадыё.